Доброго ранку, сябры. Распаліў кастрык. Все, в палатку больше не полезем. Хочется раней сегодня выехать. Я не замерз. Это добро. Хоть спальник у меня на плюс 20, а ночью сегодня было 13 градусов 10. Водица закипая. Сяные хлопья засыпаны. Еще вспомнил, что у меня есть такой салатик в магазине, набыл на всякий выпадок. Магчыма, его так само зараз з'ем. Ну и вот кофеек и сочник. Сябры, сонейка показалася. Гэта не можа не радовать. Як думаете, куда я иду? И вот с таким чудовым видом буду пить каву. Залил кастрик водой, и он мне уже не потребный. Знял верхний тент с палатки и закинул ее на осинку, его тент. Нехай там просушивается ветерком, сонником его просушить. Бо мокрый не хочется засовывать в сумки. Ось, буду чекать, коли просохнет. Ну что, сябры, я уже собрался. Гляньте, полянка чистая. Вогнище я залил водой. Оставляю чистиню после себя. Ровер собраны. Тут вот была палатка. И вот полянка моя. Ну все, сябры, в дорогу. Распочинаем во всю моц. Другий день подорожжя. Едем сегодня на Нарач. Так, сподіваюся, там этой собаки не будет, якая приходила побрахать на меня. Коли что, у меня есть ковалочек колбаски. Почастую мова стане больше добрая. Спинився взять пару яблучок. Я покаштовал, вельми смачные. Вот я насобирал опадков там под древом. Солодкие. Дары природы. Все, выполз на дорогу. Сонейка светит, але ветерок добро обдувая. Кайфовенько. Все, погнали. Гляньте, сябры, это журавы. Такие вялизные. Супроть ветра и снова еду, сябры. Тяжковато. Так, сябры, некая цікавая конструкция. Ровер, магчыма. Зойдем унутр, хоть гэта и небяспечна. То есть вот цегла, каменья выпадают сверху. Нічого цікавого. Орешник внутри, осины растут. Вон там еще некий ковалок руин. Магчыма, калі тут была пивоварня, там спиртоприемник был. Ці яшчэ што. Ось нават шыльдачка ёсць. Але ж на ёй нічога не прачытаць.
Вон там на гары нейкі храм. Зараз падыдзем, пад'едзем, паглядзім. Вось там, відаць, таксама стары будыначак, але зараз ён выкарыстоўваецца кімсьці. Магчыма, гэта вось рыбнае хазяйства тут. Ці мо хто жыве там? Што, падымемся наверх. Гэта калакольня, гэта касцёл Божай Маці. А вон там далечыні віднеецца тая пивоварня. Такія вялізныя ліственніцы. Историко-культурная каштоўнасць, касцёл Маці Божай няспыннай дапамогі, канец 18, пачатак 19 стагоддзя. Вёска Шеметова. Шеметова. Падыдзем да калакольні бліжэй. Все зачынена. Нікуды мы не попадем. Ну, цікава так тут. Мясцовасць мне падабаецца. Там рыбхоз побач. А гэты вось дом, на ім 1904 года пабудовы. Пачатак 20 стагоддзя. Драўляны дом са стаўнямі, старенькі такі. Паглядзім на вокны. Кветочки растуць. Так, а з гэтага боку сценныя дзверы. Печка там, відаць, комін. Колодец. Мо наберем воды. Ластовки на гнездо. Тульное такое местечко, мне подобается. Ось там унизу есть еще некие руины. Треба глянуть. Что, сябры, зараз спускаемся вниз, подойдем до тых руин и будем ехать далей. До речі, одразу не звернув увагу, а гэта ж, здається, жернова. Ось з одного боку і з другого. Жернова ж, так? Такі вялізныя. Тут нават штосьці на іх написано, ось, нейкія цифры, лічбы. Так, ну што, паглядзім яшчэ гэтыя руіны. Ну, такое, ужо няма чого глядзець, толькі вось гэты франтон з гэтага тарца, круглае вакно, цікава выглядае, а так нічога ўжо не засталося. Так, сябры, што трэба зрабіць? Правильно, набраць вады. Тут вось колодец гэты для храма. Я глянуў, вядро ёсць, значыць, карыстаюцца.
Ёсть. Огонь. Все, водички набрали, цікавості поглядели, рухаемся далее. Ну все, съехал з асфальту, чуть не пропустил гэты поворот, съезд на вот такую дорожку полявую, там праз лясы зараз буду ехать, не спяшаючися, може сустренем яких жывёл, галоўна каб добрых і баязлівых. Гэта дорога, сябры, самая сапраўдная дорога, полявая. Вось гэтай дарогай, відаць, даўненька ўжо не карысталіся. Вось гэта дорожку я сабе пабудаваў на маршруце. Сябры, ведаеце, чаму па ёй даўно ніхто не ездзіў? Бо той, хто тут жыў, ужо даўно не жыве. Вось стары драўляны зруб, маліннік тут. Цікава, канешне, но я туды не полезу. Некі хутар раней тут быў. Побач поле. А мне вось кудысьці туды праз кусты павуценне здымаць трэба ехаць. Сябры, слухайце, а там вось нейкі дом вялізны стаіць. Дах шыферам накрыты. Цікава, ці ёсць ён на карце, трэба зараз глянуць. Ну, побач з тым разваленым. Не ведаю, трэба мне туды лезці ці не трэба. Часу у мяне, канешне, хапае. Запас ёсць. Але ж там все заросшы, так. Не хочется лазіць по гэтым зарослям. Выехаў на хутар по гэтай сцежцы. Паглядзеў на карце, як ён называецца. Ён называецца Воўчына. Сцены тут, канешне, такія глухія. Колодзеж там ёсць, але я вады ўжо набраў там для храма. І дарога стала лепшай. А той першы дом, які мне сустрэўся, закінуты, туды дарога ўжо не праезджаная, там завалы. А вось тут, відаць, ездзяць. Не вельмі мне спадабалася гэтая дарога. Ды яшчэ гэта, ведаеце, ласіныя мухі увесь час да мяне чагосьці лезуць, як прычэпяцца, ад іх цяжка адбіцца, залезуць куды пад адзежу, яшчэ любяць у голову залазіць, у валасы. Гляньте, сябры, які там амбар. Просто неверагодных масштабаў. Офігеть. І ось тут яшчэ хата закінутая. Відаць. Так, мястэчка цікавае, але глухое. Закінутая хата. О, з малюнкамі. З малюнкамі, сябры, гляньте, обалдеть. Зараз я спынюся, покажу вам бліжэй. Так. Котик. Певень. А там вавёрочка. Это вясковыя арты. Круть. Вось такія меліоратыўныя каналы, сябры, тут. Мо нават рыба якая водзіцца. Спыніўся, сябры, каля лужы, каля звычайнай лужы, але што тут незвычайнага? Штосьці ж павінна тут быць незвычайнае. Бо тут хтосьці жыве. Блін, як вам паказаць? Дзе гэтыя таварышы пахаваліся? Вось одна маленькая. Тут такія зелёненькія жабкі. Ой, сядзіць.
Ну-ка, ну-ка. Шух. Шуршала. Рябина. Такая накатанная стежка. Ой, тушки разлетались. Болото, але добре, што яго можна аб'ехаць. Сябры, ну вось яно возера Нарач. Прыгожа. Вадзіца чистенькая. Наносы, сябры. На березе озера Нарач находится комплекс Наносы, музей. Так, сябры, тут написано, что только можно с гидом-экскурсоводом тут пройтись. Але я думаю, коли проехаться, быстренько поглядеть, то можно и так. Сябры, калі ёсць жаданне і магчымасць падтрымаць канал, можаце гэта зрабіць, адсканаваўшы гэты QR-код. Атрыманыя сродкі пойдуць на пакупку экшн-камеры, пры дапамозе якой кантэнт стане больш якасным і цікавым. Вялікі дзякуй тым, хто ўжо падтрымаў канал, і тым, хто збіраецца гэта зрабіць. Нават продаются хаты тут. Высокий плот. Выезжаем, сябры. Едем уздоўж озера Нарач. В другі бок я развернувся, поглядів гэты наносы так проездом. Там у составе группы треба, каб табе экскурсію зрабілі, треба записываться. Треба знайсці якусь кафеху і поесці. Так, сябры, што робім далей? А далей нам треба объехать, фокусируйся, объехать озеро вось так вакол до озера Белага. Объедем по берегу, уздовж берега Нарач и приедем до озера Белое. Магчыма, я не поеду на Белое, магчыма, дзесьці найду цудоўнае мястэчка на Нарачы. Поглядим по обставинах. Проезжаю уздовж санатория. Дороговато, хлопцы. Цены не вельмі радуюць, а від цудоўны. Пачытаў я гэтае меню, паглядзеў на цены, там креветки, кальмары, дранікі з ласосем. Не маё ўсё гэта. Your recording will continue.
Got your position. Такое собі. Сябры, я про піцу. Але як кажуть, голодному їсти можна. На вулиці жарища 27 градусів. Файний отсюда вид открывается. Далягляд. И тут ось у когось коттеджик такий файний. А я еду вздовж Нарочи, хутенько уже повинен приехать на кропку стоянки своей. Але перед гэтым еще треба заскочить в магазин. И он у 16:30 зачинится, тому треба поспеть. Але часу у меня хапае. Але калі вось так вот кожны раз спыняцца і штосьці здымаць, фатаграфаваць ці проста любавацца гэтай прыгажосцю, то час хутка знікае. Я не могу не спыняцца, так і хочется падысці бліжэй. Гляньте, якія сосны магутныя, таўстенныя. На другая. Тут некий таки прям заезд у воду. Не то что заход. Блин. Як пригожа. Катер. Блин, водица якая. Обалдеть. Блин, але ж тут такое мелководье. Каб поплавать треба, я не ведаю куды ісці, там на сярэдзіну, мабыць. Бо тут ну, по колено, не вышэй. Кемпинговое место на Нарочи. Але я тут спыняться не буду. Поеду далее, мне треба еще в магазин. Все ніяк не доеду. Магазин продукты. Купил в магазине все необходимое на сегодняшний вечер. Еду зараз на озеро Белое. Сподіваюся, там будет судовое местечко для моей палатки. И я там добре отпочну. Блин, пришлось пешком заталкивать ровер. Подъемчик не атрымалася заштурмовать. Еду зараз уздовж озера Белое. Не зразумела мне, где тут можно поставить палатку, бо тут уздовж озера ідзе вось такая вось дорожка. А там далее некие колдобины да и болото. Сябры, ну вось я на озере Белым знайшоў ужо себе место под стояночку. Вось такая полянка. Вось тут будет стоять палаточка, вогнище, там в озеро. Ось. Зараз вывесіў праслушвацца гэты знешні тент, бо ён сыраваты яшчэ. З раніцы то не полностью просох. Ось буду покрыху распаковываться. Спадзяюся, меня никто отсюда не выгонит, бо я подъезжал до места, где кемпинг. На карте обозначен это кемпинг метров 400 отсюль. Ось. Але там машины, там беседки, все як бы оборудовано, обсталявано. Але людей многовато, як для меня. Хоть зараз и не сезон, сезон там людей ще поболей. Ось. Тут поспокойней, тому
спробую тут. Что, сябры? Будем купаться. Мои тапки уже тут стоят. Первые пришли. Оп. А, водица какая теплая, обалдеть. Ну вось ужо амаль паставіў палатку. Хай пакуль так пастаіць без знешняга тэнта. Там все сушыцца у мяне, просушваецца. Я ўжо искупаўся, покупаўся. Трэба яшчэ разочак схадзіць покупацца. Прыгоженька тут. Вельмі нагадвае возера Свіцязь. Амаль што адзін у адзін. Такія ж самыя берагі. Карэнне, дрэвы ўплотную да возера. Нават заходы ў возера падобныя і мелкаводдзе такое, але тут іно яшчэ даўжэй. Каб пакупацца, трэба вельмі далёка заходзіць. Ну што ж, сябры, настаў час падвесці нейкія вынікі з сённяшняга дня. Праехаў я 62 кіламетра, наведаў возера Нарач упершыню, прыехаў на возера Белае, ужо 2 разы схадзіў, покупаўся. Лёгкая вячэра. Грэча з каўбаскай. Готовьте, сябры. Заход солнца на озере Белом. На озере Белом. Добрага ранку, сябры. Ну вось, пачаўся 3-й дзень падарожжа. Спалося сёння вельмі добра, цёпла. Зараз ужо пачатак 7-га. Як звычайна па традыцыі трэба ставіць вадзіцу кіпяціцца, рабіць сабе сняданак, заварыць кавы і збірацца пакрыху. Ноч была вельмі цёплая, нават кандэнсату на палатцы няма. На здзіўленне. Файна. Сухенькая палатка. Кандэнсату зусім няма. Сёння дарога будзе такая не вельмі цікавая, мне здаецца. Адзіны адрэзак, вось зараз, калі я буду выязджаць з возера Белае, праз лес. Там невядома якая дарога лясная. Якой яна якасці, у якім яна стане, ёсць там завалы, ці яшчэ што нармальнае там праеду, ці невядома. Не вельмі добрая навіна, гэта тое, што у мяне закончыўся зарад у пауэрбанку. І на тэлефоне, на які я зараз здымаю, засталося 70%. А на другім тэлефоне, там дзе навігацыя, засталося там пару процентаў. Дзякуй вам, сябры, за тое, што глядзіце, за тое, што адгукаецеся, пішаце каментары, ставіце вашы падабайкі. Я за гэта вам вельмі удзячны. Гэта ўсё таксама дапамагае развіццю канала, яго прасоўванню ў Ютубе.
сказочный лес. Стежка такая неплохая пакуль. Я думал, буде хужей, але мне подобається. Маляўніча тут. Дякую вялікі за прагляд. Пішыце вашы водгукі. Пока і до новых сустрэч. Блин, тут такі прыгожы лес, што просто немагчыма просто ехаць і нічого не здымаць. Ведаю, што я аб гэтым яшчэ пашкадую, але хочацца гэта зняць і паказаць вам. Гляньце, як прыгожа. Які тут мох файны. Смецце вывозім з лесу. Сябры, заўсёды так рабіце. Каб смецце не заставалася ў лесе. Забірайце і вывозьце.